Унікальная кніга унікальнага чалавека. Гэта ацэнка ўсіх, хто ведае Владимира Губенку і хто ўжо трымаў у руках кнігу «Брест маёй памяці» 30-60-е гады 20-го стагоддзя. А лукавыя замалёўкі, якія з фатаграфічнай дакладнасцю паказваюць горад мінулага стагоддзя, з'явіліся ў канцы 90-х. Па памяці Владимир Миколаевич узнаўляў карцінкі свайго дзяцінства і маладосці. Маляваў для сябе і сваіх блізкіх, а атрымалася для ўсіх, хто цікавіцца историей. Большой интерес видеть старые фотографии, сравниться с настоящее время, как есть город сейчас. Инициатором выдания книги стала дочка Владимира Губенки Наталья. В процессе работы я поняла, что это для меня такое открытие во мне самой, чувство сопричастности, моей любви к городу, который открыл для меня папа. Зараз Наталья Владимировна живе ў Лондоне, але Брест застаецца яе любимым горадам. І гэтую любоў перадала і сваім дзецям. На прэзентацыю з Лондона приехала и внучка Владимира Губенки. Я очень горжусь тем, что мой дедушка смог восстановить какую-то вот частичку истории Бреста, которая была на самом деле потеряна. Белые плямы ў гісторыі горада над Бугам. Малюючы Брест да ваенных і жудасных 40-х, Владимир Губенко дапамог аднавіць падзеі тых часоў. І кожны можа запазычыць сваё ў тым, што адлюстраваў мастак. Для меня город – это не только архитектура, это среда. А вот дух, который был присущ городу прошлого, значит, довоенного города, да, хотя бы частицы вот этого духа, чтобы они, в общем-то, оставались в городе. Яго называюць мастаком, журналістам, дакументалістам, а Владимир Губенко лічыць сябе просто жыхаром горада, які любіць. Я просто один из тех, кто вошел в пазл этой истории. Просто один из многих, которые создавали и описывали события, происходившие в этом очень тяжелом, потрясающем 20 веке в истории города. Сам аўтар лічыць гэтую кнігу і свае працы невялікім укладам у гісторыю горада. А ось усе, хто ведае Владимира Губенка, упэўненыя, ён заслугоўвае званне ганаровы грамадзянін Брэста. Менавіта гэтую думку падчас прэзентацыі і агучыў кіраўнік горада Александр Рагачук.